Адны ў нас жаданні, з нізкі вершаў адзіны ў нас лёс. Тут, удалечы, за акіянам увесь час вяртаешся у сваё, далёкае, блізкае. Дзіўна было мне вярнуцца ў тэатр у Гародню, в часы маладыя, у 90-е. У Паркер-тэатры, у Солт-Лейк-Сіці глядзелі спектакль паводле Майкла Фрэйн «Не шуметь». Тэатр у тэатры, акторы на сцэне і па-за сцэнай, віхура пачуццяў, настрояў, вясёлага, смешнага. За гэтым схавана няпростая праца актораў. Адны ў нас жаданні у час вечаровы наведаць тэатр, апынуцца ў прасторы інакшых ад звыклага і ад штодзённага. Адны ў нас аўтары, адны ў нас п'есы, хоць ставяць іх нашы тэатры па-рознаму.